Што, Галька, ты там начыталася? Што там у мире робіцца, што творыцца? Самае Якія галоўнае, навіны? табе навіну, што робіцца ў міры, што гэтыя мараканцы ж ужо паехалі ў Маскву. Во, гэты адправіў Трамп сваю радню ўсю туды на пераговор ужо з Пуціным гаварыць. У гэты, як яго, паехаў Віткаў гэты тво. О, у іх там тоже гэтае, як кажуць, кумаўство. Ну, таму што ўсюды кажуць, не Уіткаў, кажуць, перш, а зяць Трампа. Гэты О, як? Кушнер нейкі, ці як зяць паехаў, зяць адправіў. Глянь, як у нас. Ну, І у нас вон сидять, і у конторы, і там у сярэдні. Да, і наш ж бацька з сынамі ўсюды. І наш, Ну, ну. дык вот, я думаю, у Трампа у гэтага ўжо тоже, глядзі, друг Трампа, зять Трампа, скоро поедет бабка Трампа, свять, свацця Трампа. Глянь, як і у усе России, поедуць. помнишь гэты Ну, кооператив «Лебединое озеро»? Ну, як і у нас тое самае, заўсям'я, як кажуць. Ну, дык вот, паехалі ж ужо яны гаварыць. Там і па плошчы гулялі па Краснай, ужо ж гэты чабурэкаў хацеў паесці Выткаў. Вот, і гаварылі ж яны ўжо 5 часоў. 5 часоў мусь гаварылі. Але ж Путін заставіў сябе ждаць. Вот што. 3 часы яны яго ждалі. Вот, ці помніш ты, як было, як Пуціна тоже прынізілі, ждаў ён некага, дзе гэта А, было? ну, сядзеў недзе, Ну, дык вот і кажуць, принизили, дык ну. вот кажуць, што это ўжо ж як гэтых заставіў ждаць, дык это ну, Тоже паказаў, прынізіў, ну. паказаў, хто глаўны. Вот што. Але ж толку, што гаварылі, гаварылі, і ні хулера яны не нагаварылі. Не, Галя. Не, нічога не нагаварылі. Як гэта песня, я гэта: «Разговоры, разговоры, слово к слову тянется, разговоры стихнут скоро, а война застанется». Вот и Любоў ўсё. застанется. Добра любоў, а тут вайна і застанецца. Не хоча той Путін, хулера яму той мир. Яму надо воевать, і ўсё, людей забіваць, і ўсё, на хулера яму той мир. Ці чула, знаешь, Так, а люди і самі ідуць, ну, как хто ховався. Так нема нікого. А знаешь, што сказаў? Яго запыталіся, а пра Еўропу, ці будзеш ваяваць з Еўропай? А ён кажа: «Хоць заўтра». От так. Во як. Вот. А гэта Еўропа ўжо только озабоченность выражает свою и ждут. Дождутся. Ну, не каб узяцца ўсім разам проціў дурня, дык не. Будуць ждуць яны. Глянь, Сішкі Галя, мнуць. надо бояться 22 числа. Немец 22-го, Путин на Украину 22-го. О, кожны месяц бойся гэтага 22-го. Так а на кулера гэтага дурня, каб узялі там, заусяліся ўсім мірам, усім разам, дык маглі гэту вайну скончыць за адзін дзень. Ну, а то ж гэтак усе ж ждуць, уже ж гаварыць хочуць. Гаварылі яны, 5 часоў гаварылі. Можа, ели Паехалі што, Галя, гаварыць, не дапілі. знаю, ну. Нашага ж там не было, нашага не звалі. А, ой, а нас же ж Мусіць, Галя, не той уровень. З'ехаў наш. А, Быў казалі. у Не, М'яміне казалі. гэтай быў, помніш, дзе ён бульбу туды перадаваў гэтай таўстажопай? Там казалі, у гэтай нейкай кувалдай біў нейкі бубен. Я думаю, дровы будет секчы, а там надо было пять разоў пять желаний придумать, загадать. Біў гэтак у М'яме ў той показывали. Вот што ж яму надо, Што ж ён якое, я загадаў, не га? знаю, ўсё ж маець, усё ж ёсць, слухай. Здароўя, Галя, ўжо Здароўя няма. только нема, да, чуць клепаюць ужо гэтыя ножкі ягоныя, чуць пераносяць ягоную тушу гэтую, бо гэтыя ж нашы не паказваюць, а расійскія паказалі, як ішоў, кавыляў там, ака. Дык, а тады паляцеў Аман у гэты. Галя, у яго ж усё ёсць. І ёсць і грошы, і дворцы, і ўласць. Здароўя не Здароўя маюць. нема. Хай бы Органы. пять раз. У той бубен ударыў, каб здароўе. Каб органы движения, усе органы лячыць надо. Какое уже движение? Дык- Уже как поглядеть, что ли? Так можа, я думаю, чаго ў Аман гэтых паляцеў у Аман? Так можа, тоже Гэтыя лячыць, органы движения. Органы лячыць движения. Больш няма Але ніякіх ж слухай, а чаму, клапот. а сыноў на хулера ўзяў? Ну, І всякие Колю, і выпадкі. Віцю, только Умку не ўзяў, Дзіму, вот. А так узяў Колю і Віцю узяў. Так чаго ўжо Ну, Вітю, паляцеў? можа, такі на нараджэнне такі падарунак зрабіў. А я думаю, можа, сватаць Колю паехаў туды, але што ямусь у Кітаі сватаўся. Не Так, знаю, чаму. Аманцы, мусіць, не любяць. Ну, Мусіць, а можа, яны на сваіх толькі а женяць. можа, ўзяў з сабой, калі там, можа, там, думаю, калі я там хоць луну, каб хоць дзеці дамоў прывязлі пахаваць, можа, за гэта ўзяў. Ужо як падтрымку, каб па дзве рукі дзяржалі, не знаю, я вот думаю, думаю, надо ў людзей запытацца, ці знаеце вы, чаго паехаў ён у Аман, напішыце ў каментарах нам. І лайки пастаўце, Ну, вот. што ніхто не ведае, Галя, і бабы нашы не казалі, Ну. каля аўталаўцы. А я вот яшчэ, Не знаеш, казалі. што думаю, можа, ён грошай паехаў счытаць. Свае? Свае, ну, конечно, свае. Ты ж тоже любишь свае гэтыя грабавыя дастаць, перасчытаваць. Так і ён, можа, паехаў, зато ўзяў грошы да хулеры, зато ўзяў і Колю, і Віцю, каб памаглі счытаць. Вот. Каб Можа, ведалі паехаў, свае запасы. ну, паехаў грошы перасчытаць, паглядзець, каб не пакралі, не знаю. Але ж ён з гэтага Амана паляцеў у Алжыр. А цяпер учора казаць, опять у Аман вярнуўся. Мусіць, не дасчытаў, Галя. Можа, не дасчытаўся, не знаю. А А можа, як по-другому? А можа, гэты султан яго адправіў чагось лётаць у той Алжыр. Кур'ерам яго зарадзіў туды, не Не, знаю. Галя. Ну, А здароўе. мусіць, ён мусіць сама нады ў Алжыр, можа, вазіў свае грошы. Не знаю, можа, Хай у Амане сваі, а ў Алжыры туды гэтыя, ну, Віцю. Кажуць же А ж, не, тады яшчэ, можа, якая краіна ёсць не можна храніць для Колі. яйца ў адной карзіне, праўда? Дык ён, можа, праўда, распіхаюць паўсюды, каб не А ўсюды чаму былі. не можна? Ну, А, калі каб зваліцца, дык можна. Ну, дык вот і ён, можа, цяпер з гэтага Амана грошы будзе збіраць і ўсюды развазіць. Вот у Алжыр, куды яшчэ павязець, не знаю. А я ўжо, Баіцца. Галя, подумала, калі ў адной карзіне ўсе яйцы, дык калі баўтун які, дык усе стухнуць. Во як. Так вот і павёз, да. Каб А не я, стух. глядзі, во яшчэ в газеце нешта смешнае чытала, паглядзі, пра гэтага, пра перагаворы. Уитков и Кушнер попробовали в московском ресторане посикунчики его. Пісюнчики? Чай, чаі? Не знаю, чьи это там писюнчики, может, это там, да, Ці Путин. секундчики, Я уже што яны там ели? Писюнчики, они приехали до Путина попробовать писюнчик. Я, Галя, помню, калі бычкоў легчалі, дык яйца ели, о, вкусные были. Так вот, гэтыя пасікунчыкі, кулебяку і філе оленя. Вот, што яны там Так гэта ели, ж былі слухай, ну. Называли як семенники бычков. А что такое посекунчики? Чые там яйца были, не знаю. Секундчики. Хотел ён чебуреков попробовать, А а я дали ему секундчики. писюнчики. Ой, смешно. Ой, А гляди еще, гляди, у США и Мадуру, гляди, предложили поехать Секундчиков. у Россию. А что той резиновый, той Ростов, чаго яно ўсіх ужо прудзь гэтых у Россию, гэтага Мадуру, бздуру Уся гэтую. нечисть туды ляціць, Галя. А яшчэ глядзі его новости, аргументы, іхныя факты. Московская пенсионерка 17 раз продала свою квартиру и попала ў книгу рекордов Гиннеса. Мусіць, гэта Доліна. І я хотела сказать, гэта пэўна Доліна тая. Я ўжо гляджу гэтае расійскае телевидение, хахачу, не магу. Во як баба сумела, глядзі, слухай. І квартиру продала, і грошы назад положила ў кішэнь. Дык 17 раз. Нет, гэта не Доліна, Доліна еще пакуль што мусіць один раз только. Але ж ужо гэтак на яе ўсе пруць, як уключыш, ужо ж яе знялі из телевидения, из новогоднего огонька познімалі за мошенничество. Так я думаю, а я вот сама сабе думаю, а чаго ж уж еліся? Яна ж гэтак Путина гэтага поддерживала. Але я так подумала, решили, надо ж собак потравить на некага. Слухай, каб злость люди спагнать. Ужо ж на Путина ж не можна. Дык хоць на сваіх, дык вот ён даў яе, каб на яе злосць паганялі. Вот што. Каб Галя увайшла ў тую дверь. Во, дык я ўжо тут. А то яна выйшла, продала, а цяпер надо загнать. Ой, смешно, слухай, а О, яшчэ якая пацела. навіна, слухай. В магазинах скоро появятся витебские протеиновые батончики наши у іх. Якія, Галя? Протеиновые. А з чым гэта? Гэта з бялком, з мясом, мусіць. Уж мясо ў шоколаде? Не знаю. Сало в шоколаде, але это не. Так, слухай, самое смешное, что первые партии протестировали на россиянах. А чаму не на мышах? Не знаю. Раней ўсё на мышах, На обезьянах. на обезьянах, на якіх-то, а тут такая, ну так видишь, вот уже. Можа, мышей да обезьян уже шкода іх. Ну, А на россиян? на россиянах так можно, дохнуть, что да так кажи его. Ну так а вот, а Медведев, гляди, цяперака признан юристом года. Ён получил премию за особый вклад в развитие государства и права, слухай. За взятие Финляндии, як кажуць, вот кем. А. Юрист года, не хер собачий, Так, мусіць, погляди. Галя, Алкаш, у вот. гэтай России там. А дзе ён? У мире юрист года? В России. О, усе вурдалаки там, чаму толькі наш бацька туды лётае ды лётае? Этот юрист якраз як Жириновский, ты казаў, у меня бацька юрист, дык і тут, можа, гэткі самы юрист. Добра, што Не наш знаю. не юрист. Во. Хапае ў яго. Последняя его навіна, глядит, Таджикистан после серии перестрелок на границе с Афганистаном запросил военную помощь у России. Так вот, мне цікава, а кому будет Россия помогать? И там свои. А, во, можа, бацька будет помогать, слухай, зваліўся, пачуў. У плечы Ну. табе даў. З гэтага ману паляціць миротворец. Слухай, ты кому будет Путин гэта помогать? И там свои, и там гэтыя талібы свои. Он ж сябрует з гэтымі тэрарыстамі. Вот кому ж яму цяпер хоть ты разорвися, и туды, и туды, и та ну. Так вот дзіва дзіўная, А я слухай. вось, ну так дась нам аднаго, а другого сабе возьме. Можа тут, А можа, я во, Галя, думаю, чаму ён вярнуўся? Мусіць, сказалі, што які расстрэл будзе таго самалёта. А, ты про нашага? Ну, про А нашага, я тут кого? Про Таджикистан с Афганистаном. Теперь мы туды. Во, хто паляціць. Трамп мірыць паляціць. Яму ж мало для Нобелеўкі не хватило ягоных перамірыў. Так ён паляціць цяперака. Таджикистан мірыцца, абы только вот не забыўся название, каб не перапутаў, як тады Арменію гэту перапутаў з Ён, мусіць, не Албаніяй. ведае, што такі Таджикистан. Ну, можа, цяпер телевидение, телевизор уключу. Наши уже российские новости А раней, забрали. Галя, ты помнишь кино? Усё было про гэты Таджикистан, там были эти, як их, бандиты такие, як их называли в Таджикистане были? Не знаю я, какое кино. Вспомни, что ты скажешь. Якое там солнце пустыни? Белое солнце О, пустыни. і там Ну. яны з кім біліся? А хер их знает, с кем они там бились. Я только помню, что закопали гэтага ў пясок, и голова торчала. Более ничего не помню, давно глядела. Давай его поглядим, лишь наши поглядим. Может, батька вярнуўся, а то ж во лётает, лётает, полетел, толку там нема дома, что он лётает. Может, уже прилетел, может, вярнуўся, покажут. Не, это нешта не показывают нигде яго. Няма яшчэ, саколік, он не Нема. вярнуўся. А там быў прапаўшы першы раз, як было мані, дык прапаўшы, Ніночка, дык можа суткі не было пра яго чуваць. Ужо ж людзі там ужо думалі, што зрабілася. Некаторыя казалі, шампанское уже готовили, халадзілі ў халадзільніку. Ну, гэтак пісалі, не знаю. А тады, Я глядзі, думаю, ён спаў. Глянь, столькі ляцець. Ну, і цяпер Стары ўжо цяжка. І цяпер, глядзі, во опять вярнуўся, кажуць, у Аман, і опять во ні слуху, ні духу. Паглядзі ты, што робіцца. Ай-яй-яй, нешта не відацца. Ну так а як ён будзе считать грошы? Тихонько Знаю. сядзіць і считае. Хай люди напишут, напишите вы нам. Можа, прападзе зараз другі раз у Амане, ці вернецца, напишите, як вы думаеце. Ці вернецца ён дадому. Ну, і ці хочаце вы, каб ён вярнуўся? Хай Як ужо вы шампанское тое дастаюць. Баба нейкая, подожди, міліцыянтка кажуць, паслухаем, давай, можа, прапаў, міліцыя ўжо шукаюць яго. В ходе надзорных мероприятий прокуратура Кобринского района в выходной день провела рейд, направленный на проверку достоверности сведений о ходе уборочной, и пресекла факт дискования участка с кукурузой. Установлено, что заместитель директора сельскохозяйственной организации в целях создания видимости соблюдения сроков уборки кукурузы дал незаконное указание механизаторам в вечернее время задисковать 7 гектаров поля с неубранной кукурузой. Не, у іх другія справы, паглядзі, кукурузу здзіскавалі ўсё, вон, А слухай. что, бандиты уже все скончились? Ну, дык во, глаўны бандит кукурузу пусціў пад. Глянь, Ай-яй-яй-яй-яй, Галя, во. глянь, Галя. Бацькі няма, робяць, што хочуць. Во, поехали, оставил. Так вот, сейчас приедет, будете ругаться. Помнишь, я доказал, спички не можно вам оставлять. Помнишь, Ну, як было, ну. запаліце. А гэта, а ці помніш, як ён этому Караеву про кукурузу даваў звездюлей? Так можа, Караева зараз пасадзіць? Ён же ж тады яму ругаўся на яго, за гэтую кукурузу ругаўся. Глянь, А ён абяшчаў, што сабяру, сабяру. О, хер сабраў, глянь, закопаў яшчэ. Закапаў. Сколькі б скацінкі далі, га? Ну, Да кукуруза. Так можа, гэту скацінку Караева зараз і пасадзіць ён. А як, Галя, Кажубетавіча тога, ці як яго? Мусіць, Кажубетавіч. Ці гэта Шайшой? Мусіць, ад кажуха, Кажух Бетавіч. Вот Ну. так. Глянь, Галя, як кукурузкі курам кінеш, дык такія яйкі жоўтыя, ага. Ну, А сколько то б ў яйцаў зямлю. было, сколько ў зямлю. О, это же. Не, хай бы, надо яму дома сядзець. Нехер яму ўсюды раз'езджаваць. Вот што робіцца без яго. Як Во. твою гэтую сыслалі ў Сібір за Свякроўку сосрали, О. сослали, кажу, як коню конюшину ў лес, 10 метров конюшины з'еў, 10 гадоў далі бабе, а тут так сколько гадоў калымы дадуць за кукурузу, вот мне невядома. Сколько кукурузы, во. На сваіх, Галя, турам хватае. А во, глядзі, канцэрт нейкі, дзе гэта? У военной форме, глядзі, у Гомлі. Группа людей отмечала новогодний День Победы в конце ноября. 26 ноября группа из нескольких десятков человек в военной форме с флагами СССР, георгиевскими ленточками и другой коммунистической атрибутикой собралась в одном из гомельских торговых центров для празднования Победы. Во время праздника они проехали на эскалаторе и исполнили советские патриотические песни у входа в гипермаркет. Ой, А чаго гэта яны навагодні як парад? на Победу, Галя, Ды на Новый год. Да на Новый год. Я вот не понимаю, яны что святкуюць? ў галаве ў гэтых. Пэўна, конец году отчитаться надо перед идеологами по мероприятиях не хватали, так яны придумали его парад на новогодний парад. Я не ведаю. Галя, а ў Гомлі там сидят такія затейники, такія затейники. Яны ўсё што придумаюць, га? Ці помніш той флагшток, дзе Ну. Гэты сцяг вісеў вышэй усіх. Мусіць, толькі ў бацькі вышэй. Ну, так хочется ж перед над усіх быць, каб вы выслужыцца ж надо. А туалет, ці помніш, там быў за За мільён. мільён, ну. Во. Ну, а цяпер во навагодні парад. Гэта як у Расіі, як напісаў там нехта пісьмо, дык яны шапачкі з фальгі рабілі, ці помніш? Ваду ад радыяцыі заражалі. Так можа, і гэтым пісьмо напісалі, каб парад зрабілі. Вот яны і зрабілі. Счастливые, довольные. Вот дурні, дык дурні. Гимнастерки надели. Напишите вы, И что вы пяют, думаете. пяют. Ай,